Сучасне мовлення доволі стракатая з'ява. Ад таго, як мы вітаемся адно з адным, як сустракаем адно аднаго, як развітваемся, залежыць і наша жыццё, а ў гэтым сэнсе і камунікатыўны поспех. Што я маю на ўвазе? Калі я вітаюся з другім чалавекам і гавару яму «добрый дзень», то разлічваю на тое, што і гэты чалавек мне пажадае добрага дня. А як бывае ў нашай практыцы, вось наша ласкавая, беларуская, добрый дзень, а мне ўдагонку лічыць добры, ці, напрыклад, які ж ён добры. Што гэтым выказаў чалавек? Ён разбурыў камунікацыю, ён разбурыў тое, што наладжвалася чалавецтвам за ўсё яго існаванне, за тое, што калі ты сустракаеш другога чалавека, то выкажы яму такую ж пашану, такую ж павагу. І на яго словы, прыветлівыя словы, добрый дзень, пажадай і яму такога ж дня. Тое самае мы назіраем і ў рускай мове. Калі, напрыклад, пытаемся, как у тебя дела? А, так вот еще не завели. А как здоровье? А не дачакаецеся? Разумееце, мы трапілі ў даволі складаную сітуацыю на зломе 20 і 21 стагоддзяў. Я заходжу ў крам, напрыклад, і чую, як пакупнік звяртаецца да прадаўшчыцы. Девушка, женщина, молодая девушка. Я заходжу в автобус ці ў троллейбус і чую женщина, мужчина, уступите место. Што гэта пазначае? Гэта пазначае тое, што мы, на вялікі жаль, губляем форму ветлівага звароту. Мы ператварыліся ў тых істот, якія вызначаюцца па палавой прыкмеце. Гэта добра ці не? Зразумела, што не. Таму што ў грамадстве заўсёды ёсць такія камунікатыўныя індэксы, якія накіраваны на наладжванне зносін, на добразычлівасць, на тое, што чалавек павінен, як быццам бы, саўдзельнічаць у гэтым камунікатыўным працэсе. Гэта першая праблема. Як сёння сапраўды звярнуцца да чалавека, звычайна, у афіцыйных стасунках? У беларускага народа такіх формул ветлівага звароту даволі шмат. Калі, напрыклад, ты чуеш у аўтобусе ці зноў жа недзе на дарозе, калі сталая жанчына да чужога чалавека, здаецца, але звяртаецца так: «Ну што ты, сынку?» Ці «Дачушка, дзякуй табе, ты так мне дапамагла». Што гэта за формы? Гэта формы ідуць ад беларускай душы, ад беларускага сэрца. Таму што, бачыце, калі ў афіцыйным звароце нечага не хапае, бо яна ж не магла сказаць, напрыклад, гэта зразумела, гэта абсалютна іншая стылістычная атмасфера. Не магла сказаць ні таварыш, ні гаспадзін, ні спадар і гэтак далей. Дык вось, другая праблема заключаецца ў тым, каб мы неяк вярнулі ці навучыліся вышукваць новую форму ветлівага звароту. Калі гэта студэнцкая аўдыторыя ці афіцыйная нейкая, мы сапраўды можам звярнуцца як калегі. Калі вы хочаце паказаць сваю наладжанасць да аўдыторыі, то можна сказаць сябры, але вось такога, можна сказаць, афіцыйнага звароту, на вялікі жаль, у наш час не існуе. Я што маю на ўвазе? Калі у грамадстве яшчэ, у далёкім тым грамадстве развіцця, напрыклад, эпохі феадалізму, то ў рускай мове існавала даволі такая эканомная і экспрэсіўная форма, якая паказвала на тое, што чалавек чалавеку даволі блізкія людзі, і тое, што калі звярталіся, напрыклад, сударь і сударыня, то паказвалі, што наладжванне вось гэтага камунікатыўнага кантакту, яно якраз спраўджвалася. Аднак у эпоха феадалізму,
з этой формай ветлівага звароту сударь і сударыня ў рускай мове, беларускай мове спадар і спадарыня, пасля была выцеснена эпохай капіталізму. І што цікава, звярніце ўвагу, там з'яўляецца іншая форма звароту гаспадзін, гаспажа, а ў беларускай мове вось гэта асобная гісторыя, таму што якраз у беларускай мове форма ветлівага звароту не была сфарміравана гэтага часу па той прычыне, што беларуская мова была пад забаронай амаль 2 стагоддзі. І якраз на гэты час і трапіла гэта форма звароту. Ну, можна пачуць, што ёсць такое меркаванне, што, маўляў, пан, там, паненка, але абсалютна гэта для беларуса не ўласціва. Ну, як можам мы, напрыклад, уявіць сабе, што вось там беларус, такі сярэднестатыстычны гэтага часу казаў, вось там жыве пан, паненка. Для яго гэта не форма ветлівага звароту. Гэта был інструмент паказу таго, што гэта ёсць у нейкай сацыяльны вось такой ужо асяродак. І эпоха сацыялізму, калі вы з гэтым адным словам таварыш, паглядзіце, і таварыш, ну, вот цікава, дарэчы, здаецца, тое, пра што прайшло чалавецтва, праз 3 вот гэтай такія фармацыі, а на сёння, вот зноў жа паўтаруся, на зломе 20-21 стагоддзя, на вялікі жаль, мы прыйшлі вось да гэтай пазначэння палавой прыкметы. Таму што, сапраўды, ёсць у афіцыйных стасунках слова «таварыш», але ёсць зараз у нейкіх бізнес-колах і слова ў рускай мове «гаспадзін», але таго, што мы можам, напрыклад, ужыць у звычайных афіцыйных стасунках, пакуль гэтага няма. Але я думаю, што з'явіцца не адзін раз. Сапраўды, маўленчы працэс сёння даволі складаны. Яго можна пазначыць вось такімі 2 формуламі. Калі, напрыклад, я прысутнічаю недзе на высокіх нарадах і чую такую фраза даволі паказальная. На сегодняшний день потенциальные возможности, перспектив развития и образования зависит от специфических особенностей функционирования народного хозяйства. Это вот один момент. Калі ж я заходжу в интернет, например, открываю компьютер, то я могу там прочитать такую фразу: «Замиксуй паці на лайме и мяте». И это однойчы я прочитал и пасля думаю, боже мой, а что же это такое? «Замиксуй паці на лайме и мяте». Ну, то, что на сегодняшний день потенциальные возможности, перспективы развития, мне это вядома, потому что это как раз познака 20-го стагоддзя. Менавіта так говорили, каб схаваць існасць того, что ты хочешь сказать. А вось тут «замиксуй паці на лайме и мяте». Так само стало зразумела. Ты организуй там вечарынку, ніякай там не вайкулі, лаймы, вайкулі и так далее. А гаворка вядзецца пра тое, што ёсць у нашым сённяшнім асяродку. Ёсць 2 крайнасці. З аднаго боку, той афіцыёз, які дастаўся нам з 20-го стагоддзя, і які мы стараемся перамагчы ў сваім выступленні, у сваёй гаворцы, у сваёй размове. Таму што наврад ці сёння недзе на высокай нарадзе, калі чалавек выходзіць вось за трибуну и починає вот это маску на себе такую пронає, что называется, разумника такого великого, и включая на сегодняшний день потенциальные возможности, перспектив развития экономики, и все, никто его не слухає. И его одразу спинили, як я это не один раз чув. Садитесь, вы не готовы. Но и с другого боку, то, что мы сегодня назираем у виртуальным асяродку, на віртуальных платформах, показывае, асабліва даследчыкам вербалістыкі, это значыць моўнага працэсу, показывае тое, што трэба звярнуць увагу ўжо на іншыя формы існавання мовы. Увогуле ў чалавецтва вядомы 2 формы існавання мовы, любой. Гэта вуснае маўленне, калі мова ўзнікае, і другое, калі мова пачынае быць настолькі запатрабаванай у грамадстве, што такая ствараецца неабходнасць,
каб перадаць інфармацыю сваім нашчадкам. Вось чаму з'явілася ў нас пісьмо. Такім чынам, дзве формы існавання мовы. Вусная і пісьмовая. Здавалася б, вот у гэтых дзвюх формах існавання мовы закладзены увесь камунікатыўны працэс, уся камунікацыя. Калі ты хочаш сказаць гэта непасрэдна сваёй аўдыторыі вусна, і калі ты хочаш перадаць інфармацыю, то гэта кладзеш на пісьмо. Што мы назіраем сёння? Я думаю, што у нас не апошніх сустрэча, пра гэта можна яшчэ будзе пагаварыць, але я звяртаю увагу на тое, што калі ў рускай мове дамінуе ў нашым маўленні, асабліва афіцыйным, кніжна-пісьмовая традыцыя, то для беларускай мовы гэта не характэрна абсалютна. Для беларускай мовы гэта не характэрна абсалютна. Таму што не было у беларускай мовы такой традыцыі. Яна была перарваная у сувязі з тым, што была афіцыйная забарона больш за 2 стагоддзі беларускай мовы. І в беларускай мове ўжо літаратурна-размоўная традыцыя фарміравання мовы. Чаму я на гэта звяртаю ўвагу? Таму што ў рускай мове па сёння мы бачым засілле кніжнага элементу. І вось, калі, напрыклад, што за мова сённяшняга інтэрнэту? Я заходжу ў свой аккаунт. Здаецца, я пішу, таму што я набіраю на клавіатуры. Аднак, што я пішу? Хіба гэта пісьмовая форма? Абсалютна не. Таму апошні час у даследчыкаў з'явілася такая трактоўка, паводле якой можам лічыць, што сёння з'яўляецца трэцяя форма існавання мовы, і яе можна назваць віртуальнай, якая сумяшчае ў сабе і пісьмовы элемент, і вусны элемент. Вельмі цікавая тэма для наступных абмеркаванняў.